Прафесійнае свята адзначаецца штогод у другую нядзелю жніўня. Будаўнік – гэта місія. Людзі гэтай прафесіі ствараюць прастору, у якой нараджаюцца сем'і, растуць дзеці, працуюць калектывы. Дзякуючы іх працы, Гомельская вобласць становіцца больш комфортной. Проделано очень много работы по различным объектам. Неплохо мы сработали. Молочно-товарная ферма Залесье. Мы 2 года строили объект, вели. Бассейн в Чонках. Тоже был такой вот напряженный объект. На данный момент «Коралл» технопарк мы строим. У будаўнічай галіне рэгіёна працуюць больш за 16 тысяч арганізацый. Яны праектуюць новыя дамы, малочна-таварныя фермы, сучасныя мікрараёны, аб'екты сацыяльнай і гандлёвай інфраструктуры. Толькі за першае паўгоддзя гэтага года пабудавана і ўведзена ў эксплуатацыю амаль 200 тысяч квадратных метров жылля, сярод іх 27 тысяч аренднага. Продолжается строительство арендных квартир, социальных квартир, продолжается строительство поликлиники Калиниково-Белого в городе Гомеле, онкологического диспансера. Вводятся своевременно молочно-товарные комплексы, согласно указа президента. У нас осталось их 4 ввести по этому году, плюс мы еще начинаем строительство новых. Все проектные работы строительные у нас превышают нормативные сроки для увеличения рентабельности и финансовой стабильности наших субъектов хозяйствования. Лепшых работникаў галіны узнагародзілі ганаровымі граматамі і падзякамі. Завяршыў мерапрыемства урачысты канцэрт у выкананні артыстаў беларускай эстрады.